Добрый день, наши поважаныя чытачы. Мы рады сёння прадставіць вам новую кніжку аўтара, якая ўжо нямала напісала для дзяцей кніг рознага ўзросту. І вось сёння адна з іх «Ключ ад вялікай каштоўнасці». Імя гэтага аўтара Кацярына Хадасевіч-Лісавая. Кніжка выйшла ў выдавецтве «Звязда». Адметнасць гэтай кнігі ў тым, што гэта проста з'ява ў беларускай літаратуры. Таму што гэта не проста кніга прыгодніцкая, а гэта кніга-квест. Ведаеце, што такое кніга-квест? Безумоўна, гэта гульня. Дык вось, аўтар прапануе кожнаму з вас адправіцца ў далёкае падарожжа. І падарожжа гэта будзе цікавым, займальным, няпростым, а часта проста страшным і небяспечным. Але дапаможа вам у гэтым вось гэта кніга, якая будзе даваць вам парады і весці туды, куды трэба прыйсці. Яшчэ падрыхтуйцеся да таго, што проста з першай старонкі кожны з вас можа стаць галоўным героем кнігі і ў вельмі прыемнай кампаніі прайсці ўсе гэтыя выпрабаванні. А выпрабаванняў будзе нямала. І толькі ад тваіх рашэнняў будзе залежаць, куды ісці, што рабіць і з кім мець справу. Але перад тым, як адправіцца ў падарожжа, раіць аўтар, яна дае такую параду: годна прайсці ўвесь шлях і абавязкова сабраць 9 ключоў. Толькі тады ты станеш пераможцам і ў фінале атрымаеш узнагароду вялікую каштоўнасць. Ну што ж, поспеху тады у добры шлях па самых незвычайных і загадкавых мясцінах, злавесным лесе, ведзьміным балоце і таямнічым возеры. Поспеху!